распавядзем цікавыя факты пра прэзідэнцкія выбары. Нехта, хто нас глядзіць рэгулярна, нешта ўжо ведае, нехта не ведае. Вось мы з табой заўсёды казалі, што прэзідэнт не мае такой вялікай улады ў Польшчы. Не мае. У яго хутчэй яна такая негатыўная, як ты казаў. Негатыўная, так. Вось, але чаму выбары ўсё ж такі такія папулярныя? Яны ўсё ж такі самыя папулярныя, чым парламенцкія. Звычайна так. Вось 23 год выбіўся вось з гэтай парадыгмы. Так? Упершыню настолькі выстреліла яўка падчас парламенцкіх выбараў. Звычайна прэзідэнцкія нашмат больш папулярныя. Чаму так? Па-першае, я казаў, што заўсёды, што выбары гэта як Тіндер, так? Вось. І менавіта падчас прэзідэнцкіх выбараў проста ўсё нашмат прасцей. Менш кандыдатаў, менш твараў, вось, менш увогуле гэтага шуму інфармацыйнага, так? Бо чытаць праграмы партыі і гэтак далей гэта значна больш складана, чым прэзідэнцкія праграмы, якія больш кароткія звычайна, так? І перадусім гэта проста паядынак. Вось паядынак гэта па-першае, а па-другое тое, што другі тур выбараў звычайна пераўтвараецца ў рэферэндум. Скажем так, рэферэндум, конечно ж, у двукосці, так, дзе увесь народ вырушае на выбарчай камісіі і альбо дае пінок аднаму боку, альбо іншаму боку. Вось так гэта звычайна выглядае. Таму, напрыклад, вось прафесар Антоні Дудак называе паслядоўна заўсёды гэтыя выбары прэзідэнцкімі ігрышчамі. Ігжыска, па-польску. Окей. Таксама, мне падаецца, за што можна пазмагацца на выбарах прэзідэнта Польшчы, калі не за суперуладу, гэта унікальная магчымасць жыць у прэзідэнцкім палацы. Рілі, там жа ты не можаш жыць, калі ты не прэзідэнт Польшчы. Не можаш. Распавядзі, што гэта за будынак і ўвогуле ці абавязкова там жыць? Жыць, насамрэч, не абавязкова. У прэзідэнта ёсць і іншыя рэзідэнцыі, так перадусім у Варшаве ёсць Бельведэр, дзе жыў Браніслаў Камараўскі, дзе жыў таксама Лех Валенса перад тым, як у 94 годзе ён пераехаў канчаткова ў прэзідэнцкі палац, бо там, здаецца, была рэстаўрацыя, рамонт і так далей. У камуністычныя часы там знаходзілася сядзіба Рады панства. Вось гэта, скажем так, нешта накшталт палітбюро. Вось так можна параўнаць, калі гаворка з гісторыяй нашай краіны. Вось. Гэта называецца палац намеснікоўскі, так? Вось, калі знаходзіцца на кракаўскім прадмесці, я думаю, што кожны жыхар Варшаве прынамсі раз яго бачыў. Вось, акрамя таго, канешне ж, у прэзідэнта ёсць і іншыя рэзідэнцыі. Варта выдзеліць сярод іх прэзідэнцкі комплекс на Хельскім паўвостраве, гэта Юрата. Вось, пра гэтае месца ходзяць чуткі. Там амаль, я, наколькі ведаю, амаль няма ані відэа, ані фота. Вось, гэта агароджаны комплекс на самым беразе мора. Кажуць, што ён неверагодна люксавы. Вось, абсталяваннем займалася Йоланта Кваснеўская. Вось, жанчына стылёвая. Вось, таму можна толькі здагадвацца, як там усё файна і крута. Вось, кажуць, што прэзідэнт Анджэй Дуда, акрамя таго, што ён проста вялікі, велізарны аматар лыжаў і сноўборда, ён яшчэ неверагодна любіць водны матацыкл. Ось. І ён там сабе гойцае па хвалях Балтыйскага мора, калі там адпачывае. Я чытаў кнігу «Дудусь» журналіста Яцка Гонтка з Онета. І там распавядалася пра тое, што Дуда любіць лыжы, і гэта стварае праблемы для яго аховы і ўвогуле людзей, якія займаюцца яго арганізацыяй нейкіх мерапрыемстваў. Конечно, стварае. Бо ты не можаш... Лыжы — гэта ўсё папулярныя курорты. І ты не можаш просто так паехаць, каб цябе не пабачылі. А Дуда, як кажуць, вельмі любіць лыжы. Так, і, дарэчы, вось тут крыху цябе перарву. Так, у Польшчы ўсё ж такі не тая крыху палітычная сістэма, да якой мы ўсе прывыкшыя. Вось, ніхто не зачыняе курортных комплексаў. Вось, то бок там натоўпы звычайных людзей, тысячы з дзяцьмі, бабулямі, дзядулямі, іншаземцы і так далей. І сярод іх ось на лыжах у чырвоным камбінезоне ездзіць прэзідэнт дзяржавы. Так. Ось, з вялікай усмешкай і задаволены неверагодна, бо ён гэта проста неверагодна любіць. Ну і, дарэчы, вяртаючыся да кніжкі, у чым праблема ўвогуле? Любіць прэзідэнт катацца на лыжах і любіць, але
ён так часта хацеў ездзіць, што яго камандзе падавалася, што гэта ўжо проста непрыстойна, што прэзідэнт не займаецца сваімі нейкімі прэзідэнцкімі справамі, а выязджае на лыжах. Ну, здараліся такія выпадкі, калі прэзідэнт, калі, скажем так, можна было паўдзельнічаць у нейкім мерапрыемстве, прэзідэнт Дуда, скажем так, хлопаў дзвярыма, вось, і ехаў катацца на лыжах. Вось, і там яшчэ распавядалася, што вось гэта рэзідэнцыя, пра якую ты казаў, на моры. У Юраце, так. Да, што яна вельмі добра агароджаная, і там так. безлюднае месца амаль, то бок яго значна прасцей зрабіць так, каб там не было нікога ўвогуле. І вось то, пра што ты кажаш, што там няма ні фота, ні відэа, сапраўды, там вельмі складана падабрацца проста. Там забарона ўсіх дронаў, усяго, там проста ўсё глушаць і не падбярэшся. Вось, прыватнасць главы дзяржавы ў гэтым выпадку асабліва бароняць, так, вось, асабліва за гэтым сочыць, бо, ну, прабачце, але я думаю, што прэзідэнт таксама не хацеў бы, каб у нейкай жоўтай прасе з'явіліся здымкі, дзе ён з пузікам ляжыць на пляжы. Усе мы людзі, давайте так. Усе мы людзі, але, ну, таксама, я думаю, што ўсё ж такі прэзідэнт дзяржавы таксама мае права мець крыху часам прыватнасці разам са сваёй сям'ёй, таму я не бачу ў гэтым абсалютна нічога дрэннага. Ну, так. Ну, і гэта прасцей зрабіць юрта, так? Юрата. Дарэчы, я вельмі раю вам паехаць на Хельскі паўвостраў, бо гэта проста неверагодна прыгожае месца. Я быў у Юраце, бо там, акрамя прэзідэнцкага палаца, ёсць яшчэ і проста звычайны населены пункт. Так, вось, абавязкова там паедзьце, варта, асабліва на ровары праехаць вось проста ўвесь Хельскі паўвостраў. Гэта вельмі крута. Польшча неверагодна прыгожая краіна. Окей. Нас запытвалі мінулым разам, ці на сустрэчу ў Лодзі. Так. Пра самыя брудныя выбары. Гэта было пытанне ад Максіма падчас паперадняга эфіру, які мы ладзілі 4 дні таму толькі. Здавалася, што гэта ўжо было месяц. Вось, не, мне проста здавалася, што ўжо месяц прайшоў. Прыкладна такое насычанае жыццё апошнім часам. Так, я там, дарэчы, адказаў, проста крыху яшчэ дабаўлю інфармацыю, што, ну, насамрэч, брудныя прыёмы падчас выбарчай кампаніі выкарыстоўваюцца ўвесь час. Падчас гэтай кампаніі таксама. Гэта і нейкія маніпуляцыі, і з аднаго і іншага боку, дарэчы. Вось. Гэта і нейкая проста адкрытая дэзінфармацыя, вось, якая асабліва цяпер, калі ёсць соцсеці, чаго не было там, скажем так, 20 гадоў таму, 25, то гэтага робіцца ўсё яшчэ больш. Вось. Але я падтрымліваю сваё меркаванне, што найбольш бруднай кампаніяй прэзідэнцкай, менавіта прэзідэнцкай, я лічу кампанію 2005 года. У той час у першым туры выбараў было три фаварыта, так? Гэта быў Лех Качынскі, гэта быў Дональд Туск і гэта быў Владзімір Чимошевіч. Владзімір Чимошевіч быў у свой час, там, праз нейкі момант ён быў прэм'ер-міністрам Польшчы, вось, і гэта чалавек, які мае дакладна карані недзе нейкія там крыху, скажем так, за бугем, вось. Крыху беларускія, карацей. Так, ну, прозвішча Чимошевіч, мне здаецца, нікога не дзівіць, так? І гучыць вельмі па літвінску, так? Вось. Ну, карацей, яны атрымаліся у даследаваннях перад першым турам выбараў прыкладна на адным узроўні. Там 20%, калі я добра памятаю, з кавалачкам. Вось. І, то бок, у межах статыстычнай пагрэшнасці. Ён таксама лічыўся моцным гульцом на гэтых выбарах. І пачалася афера, якая была звязаная з ягоным освячэннем маёнтковым, так, то бок з дэкларацыяй аб маёмасці. Ну, гэта вось прыкладна тое самае, што сустрэла аднаго з кандыдатаў падчас гэтых выбараў, так. І справа была звязаная з нейкімі акцыямі ПКН «Орлен». Гэта, ну, як, я думаю, многія з вас ведаюць, найбуйнейшая спілка скарбу панства, то бок дзяржпрадпрыемства, якое займаецца нафтай, ропай і бензінам і так далей. Пачкаматы, дарэчы, у іх ёсць даволі калечныя арленаўскія, імі лепш не карыстацца. Так, антырэклама. За гэта мне праплаціў інпост. Ось, але, карацей, там была асістэнтка Чимошевіча, Яруцка. Яна на паседжанні камісіі у Сейме, гэтая справа трапіла на камісію ў Сейм,
распавяла, што нібыта ён сам казаў ёй змяніць там вось гэтую сваю дэкларацыю аб маёмасці і нават прадставіла дакумент, які меў быць упаважненнем, так, то бок, як это казаць? Пацверджаннем? Не пацверджаннем, калі ты даеш права камусьці вырашаць за сябе. Як гэта па-беларуску? Ну, гэта даверенасць. Даверенасць, вось, красей, так, гэтую даверенасць. Пачаліся атакі вялікія, медыйны шум вакол Чымушевіча, і ў выніку ўсё прывяло да таго, што ён зняўся з выбараў, і замест 13 кандыдатаў сталася 12. І што цікава, вельмі хутка высветлілася, што гэтая вось даверенасць, яна была падробленая. Вось. Што яна і што гэтая спадарня сказала на паседжанні камісіі неправду. І, здаецца, у 2010, калі добра памятаю, годзе яна атрымала правамоцны прысуд. Вось 1,5 гады пазбаўлення волі в завясах, то бок в завішэнню. Так, мне таксама не хапае. Мне часам нейкія рэчы просто прасцей распавядаць па-польску, прабачце. Окей, што там яшчэ было бруднага? Карацей, як вы бачыце, так, то бок вельмі нечысты прыём, які прывёў да таго, што адзін з фаварытаў зняўся з выбараў. Таксама падчас тых жа самых выбараў заўсёды будуць памятаць пра дзядка з вермахту, гэта пра дзеда Дональда Туска, які нібыта добравольцам пайшоў у вермахт. Вось высветлілася пасля гэта выплыла некалькі дзён перад выбарамі, перад другім турам. Вельмі хутка высветлілася, што фактычна ён быў у вермахце, але ён быў кашубам, вось, бо Дональд Туск ён кашуб, так, ён этнічна не паляк. А немцы лічылі кашубаў народам этнічна блізкім сабе, вось, і ставіліся да іх так нешта накшталт, фольксдойча, так, вось быў такі выраз. І яны проста сілай забіралі гэтых людзей у вермахт. Ён, здаецца, пасля туды ўцёк нават проста з вермахту, калі вермахт адступаў. Вось. І карацей, вось гэтыя два выпадкі вельмі моцна паўплывалі на вынік прэзідэнцкіх выбараў у 2005 годзе, таму я лічу іх найбольш бруднымі дагэтуль. Окей, цікава. Дарэчы, наколькі ты увогуле добра ставішся? Я разумею, што добра не вельмі можна ставіцца, напэўна, да такіх вось тэхналогій, калі вось нешта такое выплываюць, ствараюць нейкія міфы. Зараз, дарэчы, гэта ж прасцей рабіць. Гэта значна прасцей у дадзены момант, бо ёсць ботафермы, так, ёсць інфлюэнсеры, якія вельмі ахвотна за грошыкі апублікуюць усё, што заўгодна. Вось, па шчырасці, я ставлюся да гэтага дрэнна, так, бо я лічу, для мяне, перш за ўсё, лічыцца тое, што кандыдаты маюць у сваіх праграмах, вось, што яны кажуць, і гэта, галоўнае, так. Але, на жаль, такія тэхналогіі заўсёды былі і будуць. Вось, гэтая кампанія чорнага піару, дарэчы, з аднаго і з другога боку, яна была, ёсць і будзе. Гэтага немагчыма пазбавіцца, бо гэта адзін з элементаў таксама свабоды слова. Вось. Адзінае, што хацелася б, канешне, каб суды працавалі ў Польшчы крыху лепш, хаця падчас выбараў суды дзейнічаюць у так званым трыбе выборчым, то бок выбарчы рэжым вельмі хутка выносяць прысуды па справах, якія тычацца менавіта выбарчай кампаніі. Таму калі на нейкага кандыдата выплывае нейкая дэзінфармацыя, ён можа хуценька падаць і цягам, там, скажам так, дня-двух атрымаць адказ з суду. Так? Адзінае, што у век тэхналогій, як цяпер, цягам гэтага 1-2 дзён ужо ўплыў, які павінен быў адбыцца, ён ужо адбудзецца. Вось, то бок, усё так. Окей. Я нагадаю, што хутка, вельмі хутка, за 9 хвілін літаральна будуць ужо вынікі экзіт-полаў. Мы пакуль іх чакаем. Я хачу, каб ты распавёў пра апошнюю цікавостку, якую мы загатовілі, што у выбарах удзельнічаў нават у другім туры паляк з ЗША. Так, сябры. Я думаю, што пра гэта мы распавядзем больш падрабязна распавядзем больш падрабязна яшчэ ў нейкім нашым выпуску, вось ужо пасля выбараў. Гэта былі проста неверагодна цікавыя выбары ў 90-м годзе, калі на выбары ішоў Лех Валенса, лідар салідарнасці, адзін з знакамітых палякаў і нацыянальных герояў Польшчы. І
дзякуючы таму, што быў просто раздрай, скажем так, сярод ягоных канкурэнтаў, у другі тур выбараў патрапіў прадпрымальнік польскага паходжання з ЗША, якога завуць Стан Тымінскі. Вось. І гэта быў просто сапраўды неверагодны выпадак, бо чалавек, які ўзяўся амаль што з ніадкуль. Вось. Ну, на ім, як кажуць цяпер. Вось. І ў другім туры выбараў ён атрымаў 25% галасоў. Канечне, у яго не было шансаў, скажем так, у спаборніцтве з Лехам Валенцай, але калі вам будзе цікава, то, калі ласка, там пазначайце ў каментарах ці пішыце пад нашым відэа. Вось. Мы зробім больш падрабязны агляд, бо тыя выбары былі сапраўды цікавыя. Вось. Окей, нас уже глядзіць 397 чалавек. Нічога сабе. Дзякуй кожнаму. Я ў шоку па шчырасці, сапраўды. Сябры, да выбраў, да экзіт-полаў засталося 8 хвілін. Вось, таму, калі у вас ёсць яшчэ магчымасць, хуценька перасылайце ўсім знаёмым сябрам, закідвайце ў чацікі, запосціце спасылкі на наш прамы эфір паўсюль у соцсетках. Вось, разам чакаем вынікаў прэзідэнцкіх выбараў першага тура. Так, і нас таксама можна падтрымаць вось наўпрост праз YouTube, даслаць нам донат. Мы за гэта будзем вельмі ўдзячныя, бо мы ўсё гэта ствараем за, собственно, грошы вашай падтрымкі, нашых гледачоў, глядачак і нашых рэкламадаўцаў. І ўвогуле, тут ёсць пару хвілін, калі я хочу распачаць другую частку ўжо з чаканнем экзіт-полам, наш афіцыйна, так сказаць, я вырашыў панастальгіраваць. Ну вось, яшчэ нядаўна падкаста не было, менш за год. Мы яго запусцілі ў канцы... Нават нашмат менш. Мы яго запусцілі напрыканцы жніўня. 9 месяцаў, прыкладна. Нават менш, чым 9 месяцаў. Вось. І ўжо Кірыл не хваліцца, але я пахвалюся за яго. Кірыл быў у канале Суспільна. Гэта вялікая украінская медыа. Вось, ён там каментаваў польскую палітыку, выбары у адным эфіры разам, не ў прямым эфіры, а ў адным сюжэце разам з паслом Украіны ў Польшчы. На мой погляд, гэта вялікае дасягненне. Так, сябры, некалькі дзён таму, я проста пра гэта не пісаў яшчэ, вось некалькі дзён таму са мной звязаліся журналісты Суспільна. Так, я думаю, што шмат хто з вас чуў пра гэтае медыа, адно з сапраўды буйных украінскіх медыаў. Яны папрасілі мяне даць каментар пра бягучую выбарчую кампанію ў Польшчы. Вось мы з імі сустрэліся, вельмі міла паразмаўлялі. Вось, і сёння выйшаў вялікі рэпартаж, вось, дзе я так побач з іншымі людзьмі экспертна, скажем так, распавядаю, які палажняк па выбарах прэзідэнта. Эксперт падкаста зроблена ў Польшчы. Канечне, пакуль у мяне проста не было магчымасці ці немагчымасці, мне пакуль што забаронена яшчэ публікаваць гэта, бо гэта магло быць успрынята як агітацыя. Вось, таму спасылку я апублікую вось недзе там пасля нашага эфіру адразу. Так, і Владыслав зноў з донацем 20 злотых напісаў, што трэба паставіць лайк, каб YouTube рэкамендаваў стрым. Ставце, калі ласка, лайкі. Дзякуй за падтрымку. І зараз я ўжо перайду, але апошняе міні-пытанне. Кірыл, да цябе. Ці можам мы распавесці, пра што будзе наш падкаст праз 2 тыдні? Калі скончыцца выбары? Не, канечне, сябры. Калі вы думаеце, што з другім турам выбараў у Польшчы палітыка скончыцца, то вы вельмі моцна памыляецеся. У мяне ўжо ёсць нейкія загатовачкі наконт таго, што мы будзем рабіць пасля выбараў. Перадусім, праз менш чым 3 месяцы сыходзіць прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда пасля 10 гадоў кіравання гэтай краінай. Вось, таму у мяне ёсць план, ідэя, вось мы пакуль яшчэ гэта на стадыі абмяркоўвання робім, але ёсць ідэя цыклу перадачаў, такіх выпускаў. Здаецца, верагодна, іх будзе 3. Вось гэта будзе вялікае развітванне народу з Анджэем Дудай. Вось мы будзем ацэньваць эпоху гэтага прэзідэнта, ацэньваць, што ён зрабіў добрага, што ён зрабіў дрэннага, што ён зрабіў смешнага, дарэчы, бо гэта вельмі мемны прэзідэнт. Мемны не азначае чагосьці дрэннага, вось, але дакладна гэты чалавек увойдзе ў гісторыю, бо ён быў актыўным прэзідэнтам. Таму чакайце анонсаў, мы будзем усё гэта рабіць. Таксама у нас ёсць яшчэ там розныя ідэі, вось. Таксама ёсць ідэя нейкай паездкі, паглядзім, што за гэта атрымаецца. Будзем працаваць, каб кантэнт быў максімальна палезным,
карысным, прабачце, карысным і цікавым. Таму заставайцеся з намі. Ось. Так, Наперадзе польская яшчэ палітыка шмат цікавага. не скончваецца. Не, дакладна не.